Парад катараў, мітынг, канцэрт. Сёння ў Гомелі адсвяткавалі Дзень пагранічніка. Служба адзначыла 101-ю гадавіну з дня заснавання. На ўрачыстасці з гэтай нагоды сабраліся сотні людзей, якія маюць дачыненне да пагранслужбы. Гэта сённяшнія і былыя служачыя, іх сем'і, ветэраны. Да падзеі далучылася і наша здымачная брыгада. Сюжэт Марыны Джалай. Пачаліся святочныя мерапрыемствы ў скверы імя Фелікса Дзяржынскага. Тут каля памятнага каменя воінам-пагранічнікам прайшоў урачысты мітынг. На ім выступілі ветэраны Вялікай Айчыннай вайны, вайскоўцы тэрміновай службы гомельскай пагранічнай групы, духавенства. Затым прайшло складанне кветак і вянкоў да помніка. Працягам стаў урачысты марш з удзелам ветэранаў службы. Далей па кіеўскім спуску працэсія прайшла да помніка «Лодачнік», дзе для ўдзельнікаў свята арганізавалі назіральную і канцэртную пляцоўку. Адзін з самых прыгожых і відовішчных момантаў – водны парад катараў. Назіралі за мерапрыемстваў не толькі ўдзельнікі свята, але і сотні наведвальнікаў гомельскага парка. Святкаваць Дзень пагранічніка прыйшлі не толькі гамяльчане. Было шмат людзей, якія дзеля гэтай падзеі пераадолелі тысячы кіламетраў. Усё дзеля сустрэчы ў такі важны дзень з таварышамі па службе. Прыбыл к вам третий раз, к свайму другу баевому, на Дзень пагранічніка. Я у вас уже здесь третий раз этот праздник вместе с вами в вашем городе встречаю. И сёння к нам не прыйшла Скурска, тоже наш баевой пагранічнік. Нас вместе связывал Афганістан. Третья застава мотоманевренной группы города Нарына. И вот мы со своим флагом вам пришли на праздник. Нягледзячы на свята, пагранічнікі ні на імгненні не забываюць аб сваіх галоўных прыярытэтах. Наперадзе другія еўрапейскія гульні. А гэта значыць, што трэба забяспечыць камфортнае і хуткае перасячэнне пунктаў пропуску для спартсменаў і балельшчыкаў. Яшчэ адна задача, якая тычыцца украінскага накірунку – інжынернае ўладкаванне межаў. Для гомельскай пагранічнай групы направленне сусредоточэння асноўных усілій – это Гомельский район, Добрушевский район, где будут в этом году введены новые уже системы охраны. Ворон, КС-205, это сигнационный комплекс 205, модернизированный. По речному участку, это совершенствование охраны границы именно на речном участке. Сегодня мы специально продемонстрировали жителям Гомеля, какая есть у нас на вооружении техника. Техника современная. Очень хорошая, белорусского производства Могилевского завода, хорошая техника, итальянская. Завершыліся ўрачыстасці пляц канцэртам ваеннага аркестра пагранічнай групы і яго салістаў. Марына Джалай, Ігар Марышчынка, Тэлерадыёкампанія Гомель.